Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі новини «Час мясцовы». У студії Юлія Крук і галоўнае сёння. Маладзечынскія мытнікі спынілі перамяшчэнне 6 прэміум-аўто, якія адшукваюцца Інтэрполам. Дзяржаўная інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь адзначае свой 15-гадовы юбілей. Кубак чэмпіёнаў у нашых землякоў у лядовым палацы «Маладзечна» завяршыўся традыцыйны турнір, прысвечаны памяці Дмітрыя Грішані. Маладзечынскія мытнікі спынілі перамяшчэнне 6 прэміум-аўто, якія адшукваюцца Інтэрполам. Транспартныя сродкі ехалі з Літвы ў Таджыкістан у чыгуначным вагоне па тэрыторыі Еўразійскага эканамічнага саюза пад выглядам аўтазапчастак. 4 BMW X5 14-16 гадоў выпуску, Mercedes-Benz з 2017 года выпуску і Lexus з 2014 года выпуску перамяшчаліся без дэкларавання праз чыгуначны пункт мытнага афармлення Маладзечна мінскай рэгіянальнай мытні. Па выніках экспертызы ў 4 BMW X5 перайначаны ідэнтыфікацыйныя нумары транспартных сродкаў, а паводле інфармацыі, прадстаўленай Інтэрполам, усе 6 аўтамабіляў знаходзяцца ў міжнародным вышуку. Па факце незаконнага перамяшчэння транспартных сродкаў у мінскай рэгіянальнай мытні быў распачаты адміністрацыйны працэс па частцы першай артыкулу 14.5 КАП Рэспублікі Беларусь. Па рашэнні суда ўсе 6 аўтамабіляў агульным коштам 510 тысячаў белорусских рублей вернуты ў доход державы. Согласно представленным для оформления документам, в железнодорожном вагоне находились запасные части к легковым автомобилям. Однако, при проведении таможенного контроля с привлечением экспертов Государственного комитета судебных экспертиз Республики Беларусь было установлено, что фактически в контейнере находятся транспортное средство в разобранном состоянии. По результатам экспертизы было установлено, что в 4 автомобилях марки BMW X5 видоизменены идентификационные номера транспортных средств. А по информации, представленной Интерполом, все 6 автомобилей находятся в международном розыске. По факту незаконного перемещения транспортных средств Минской региональной таможней был начат административный процесс по части 1 статьи 14.5 КоАП Республики Беларусь. Фатальны шлях. Следча-аператыўная група Маладзечынскага раённага аддзела следчага камітэта канстатавала гібель чалавека на чыгуначным палатне. Было установлено, што на пераездзе ў вёсцы Літва цягніком маршрутам Гродна-Мінск смяротна траўмаваны мясцовы жыхар 77-го года нараджэння. Зараз следчыя шукаюць прычыну знаходжання мужчыны на ЖД-шляху. На момент совершения наезда на данного мужчина находился в состоянии алкогольного опьянения, что подтверждается в настоящее время производством судебно-медицинской экспертизы. Причины произошедшего и обстоятельства в настоящий момент устанавливаются в ходе проверки Маладзечынским районным отделом Следственного комитета. Дзяржаўная інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь адзначае свой 15-гадовы юбілей. За гэты час значна знізілася колькасць парушэнняў прыродаахоўнага заканадаўства. Кожны год яе супрацоўнікі выяўляюць тысячы парушэнняў у галіне палявання, рыбалкі і лясной гаспадаркі. Гэта і не дзіўна, пад іх дзяржаўным кантролем знаходзіцца ўся тэрыторыя Рэспублікі Беларусь. У склад інспекцыі ўваходзяць 6 абласных і 38 міжраённых инспекций. Природоохранный спецназ «Маладзечна» повіншавала наша здымачная группа. Документы оформляем, протоколы пишем, ведем административный процесс. Дзяржаўная інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету была ўтворана указам прэзідэнта ад 27 студзеня 2003 года на базе дэпартамента аховы рыбных рэсурсаў і паляўнічых відаў жывёл. Цяпер пад кантролем тэхнічна абсталяванага і спецыяльна падрыхтаванага ведомства знаходзіцца ўся тэрыторыя Рэспублікі Беларусь. Зона адказнасці Маладзечынскай міжраённай інспекцыі, Маладзечынскі і Воложынскі районы. Основными задачами государственной инспекции является это осуществление государственного контроля за исполнением законов, решений
президента Республики Беларусь, правительства Республики Беларусь и других государственных органов, регулирующих отношения охраны использования объектов животного и растительного мира, земель, осуществление государственного контроля за обеспечением рыбоводными организациями сохранности рыбы, содержащейся в прудах этих организаций. Супрацоўнікі маладзечанскай інспекцыі практычна штодня выязджаюць у палявыя кантрольныя мерапрыемствы і ажыццяўляюць выкананне ускладзеных на іх задач і функцый. Самастойна або ва ўзаемадзеянні з іншымі дзяржаўнымі органамі і арганізацыямі працуюць над папярэджаннем, выяўленнем і спыненнем правапарушэнняў. Вядуць адміністрацыйны працэс, ажыццяўляюць кантроль за станам рыбазахоўваючых збудаванняў, за прыняццем мер па кампенсацыі шкоды, нанесенай аб'ектам жывёльнага і расліннага свету, землям, разглядаюць звароты грамадзян і юрыдычных асоб, вядуць прыёмы. Да ўсяго службовыя асобы дзяржаўнай інспекцыі маюць права прымяняць фізічную сілу, спецыяльныя сродкі, захоўваць, насіць і ўжываць службовую і баявую зброю ў выпадках і парадку, установленых заканадаўчымі актамі. І нягледзячы на значныя памеры штрафных санкцый за парушэнне прыродаахоўнага заканадаўства, усё яшчэ знаходзяцца ў грамадстве аматары пажывіцца на прыродных багаццях. За период 2017 года сотрудниками Молодеческой межрайонной инспекции выявлено 166 административных правонарушений. Из них 27 нарушений правил ведения рыболовного хозяйства и рыболовства, 18 нарушений правил ведения охотничьего хозяйства и охоты, 93 нарушения правил лесопользования и 28 прочих нарушений. По выявленным нарушениям и переданным материалам следственными органами возбуждено 5 уголовных дел. Из них 3 за незаконное рыболовство, 1 за незаконную охоту и 1 за хранение наркотических веществ. Кроме того, сотрудниками инспекции изъято 1 электроловильное устройство, в простонародье называется электроудочка, 3,5 километра рыболовных сетей и 40 штук иных запрещенных орудий рыболовства. Также изъято самостоятельно и совместно с органами внутренних дел 19 огнестрельных орудий, из них 5 не зарегистрированы. 15 гадоў і шмат і мала. Разам з тым, ведомства пастаянна ўдасканальваецца і шукае новыя метады і формы пошуку парушэнняў. І нават у сваё прафесійнае свята прыродны спецназ на варце. Маяк 38. Нужно срочно выбыть в охотничьей угодье молодеческого лова вблизи границы, проверить группу охотников. Понял, направляемся на место. Миколай Пятёнок, Алексей Андрыеўскі, Іван Бялкоў, МКТБ. Радасць мая 16 і 17 лютага ў Мінску пры ўдзеле Беларускай праваслаўнай царквы і Міністэрства адукацыі пройдзе творчы конкурс, мэтай якога з'яўляецца выяўленне таленавітых дзяцей і дарослых, здольных прапанаваць свае дасягненні для развіцця культурных і царкоўных праектаў у Беларусі. Конкурс з'яўляецца працягам серыі творчых мерапрыемстваў рэспубліканскага фестывалю сучаснай хрысціянскай культуры «Благавест», уключаным у шэраг дзяржаўных праграм супрацоўніцтва з Беларускай праваслаўнай царквой. З умовамі конкурсу можна азнаёміцца на сайце radostfest.com, кантактныя тэлефоны на вашых экранах. І навіны спорту. Кубак чэмпіёнаў у нашых землякоў у лядовым палацы «Маладзечна» завяршыўся традыцыйны турнір, прысвечаны памяці курсанта ваеннай акадэміі Дмітрыя Гвішані. На спаборніцтвах пабывала і наша здымачная група. Сёлетні турнір, 13-й па ліку, сабраў рэкордную колькасць удзельнікаў. Без малога 300 спартсменаў падалі заяўкі ў «Маладзечна», каб пазмагацца за права стаць лепшым па ўшу сальда. І калі расіяне прыязджаюць як даўнія і добрыя знаёмыя, то для зборнай Казахстана візіт у наш горад стаў першым знаёмствам і з Беларуссю. Амаль 4000 кіламетраў пераадолелі спартсмены з Джамбульскай вобласці, каб і сябе паказаць і на іншых паглядзець. Это не олимпийский какой-то спорт, не олимпийская какая-то прям школа, где все тренируются по графику. Обычная спортшкола. Хотелось бы занять все призовые места, хотелось бы победить. В общем, для обкатки, для опыта прилетели сюда. Маладзечанскі турнір прысвечаны памяці курсанта ваеннай акадэміі Дмітрыя Гвішані. Пра яго подзвіг у 1999 годзе пры тушэнні цеплавоза Брэст-Мінск і эвакуацыі пасажыраў ведаюць усе спартсмены. Адным з захапленняў Дмітрыя быў такі від спорту, як ушу. Вось такая гісторыя турніру. І па традыцыі удзел у ім прымаюць юнакі і дзяўчаты 12-14 год, юніёры і юніёркі ва ўзроставай катэгорыі 15-17 год і дарослыя. Я первый раз на этом турнире, я занимаюсь около 5 лет данным видом единоборств. Я уважаю каждого противника и желаю всем удачи, и думаю, что должна победить справедливость. Спаборніцтвы па ўшу сальда праводзяцца ў Маладзечне па алімпійскай сістэме. Прайграеш паядынак і выбываеш з турніру. І ў кожнага са спартсменаў
спортсменаў свае мэты. Адны мараць павысіць спартыўны разрад, іншыя сустрэцца са старым сапернікам і ўзяць рэванш, а новички проста адчуць на сабе атмасферу міжнароднага турніру, дзе кожны соперник невядомы. Это лучший турнир в Беларуси, который проходит по ушу Сеньда, что не может не радовать. Особенно приятно мне, потому что являюсь как бы вашим земляком. 7 лет я прожил в деревне Кожево, Молодеченского района. И поэтому рад успехам земляков. Желаю, чтобы на таком же уровне это продолжалось и в дальнейшем. Ушу на данный момент еще не олимпийский вид спорта, но уже в 2008 году в рамках Олимпиады в Пекине проводился олимпийский турнир по ушу в разделах Итаолу и Сеньда. Но мы движемся в этом направлении. Популяризация ушу во всем мире очень сильная, и Беларусь не исключение. Спартыўнае майстэрства, хоць у дэбютанта, хоць у прафесіянала, патрабуе пастаяннага ўдасканалення на барцоўскім дыване. Звычайна на турнір памяці Гвішані прыязджаюць мацнейшыя каманды. Маладзечацкія спартсмены – адны з фаварытаў. Яны ж сталі пераможцамі турніру ў агульнакамандным заліку і заваявалі галоўны трафей. Не разгубіліся і дэбютанты. Зборная Казахстана на другім радку турнірнай табліцы, а трэцяя прыступка п'едэсталу гонару у мінчан з дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы Олимпийского резерву номер 7. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. На гэтым у мяне ўсе навіны, новы агляд падзей глядзіце ўжо заўтра. Я ж з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.